Пашкоджаныя паверхі пабудаваныя зноўку, практычна завершана кладка даху. Пачаўся капітальны рамонт дома. Кіраўнік рэгіёна паставіў задачу завяршыць усе работы до пачатку ліпеня, а таксама правесці добраўпарадкаванне прылеглай тэрыторыі. Работниками Гомельского ДСК закончены все работы. Дом, третий подъезд передан субподрядной организации «Ремстрой» для выполнения ремонтных работ. Всего смонтировано 114 элементов железобетона, 28 элементов металлоконструкций. Работы завершены полностью. У капітальным рамонце заняты 78 чалавек. На 90% готовы дах. На 60% тэрмаізаляцыя фасада. Заменены аконныя блоки у месцах агульнага карыстання і у адноўленых кватэрах. Занимаемся заменой также инженерных сетей. Первый, третий подъезд заменены стояки уже водопровода, канализации. Сейчас занимаемся вторым подъездом по плану. До 15 мая планируем закончить данные виды работ. Потом переходим к устройству отопления в восстановленной части. Сейчас ведем подготовительный этап, сверлим отверстия в плитах перекрытия, после чего будем заниматься монтажом системы отопления в восстановленных квартирах, а также в местах общего пользования в мусоропроводах. Што да школы ў Чонках, тут працягваецца ўзвядзенне асноўнага будынка. До конца мая будаўнікі плануюць выканаць асноўны аб'ём. Акрамя таго, ужо пракладваецца электрыка і сантэхніка, вядзецца цеплатраса. Губернатар таксама звярнуў увагу на захаванне мер бяспекі для малодшых школьнікаў і выхаванцаў дзіцячага садка, якія вучацца ў суседніх будынках.